Ганчарова Марыя. Другі Б клас. Пімен Панченко. Родная мова. Кажуць, мова моя аджывае, век свой ціхі, ёй знікнуць пора. Для мяне ж яна вечна жывая, як раса, як сляза, як зара. Гэта ластавых шчабятанне, звон світальны палескіх крыніц, сінь шабору і барвы барні зарніц, і буслінае клекатанне. Калі ж хто загадае, не трэба адрачэцца ад мовы народ, папрашу я і сонца, і неба. Мне не трэба ні славы, ні хлеба, а судзіце на безліч нягод. Толькі месяцаў назвы пакіньце, назвы роднай, роднай зямлі, пра якія з маленства ў блакіце бор шуміць і пеюць жураўлі. Студзень з казкамі снежных аблокаў, люты, шчодры на сіні мароз. Сакавік з сакатаннем і сокам непаўторных вясновых бяроз. Красавік, час маланак і ліўняў. Травень з першым каханнем, сябой. Чэрвень з ягаднаю зарой. Ліпень з мёдам, з пшаніцаю жнівень, спелы яблычны верасень, светлы кастрычнік, у празрыстасці чыстай, крынічнай. Лістапад, залаты лістапад, снежань, першы густы снегапад. Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю, песню сваю, мову сваю я да грудзей прытульваю.